Вітаю, гэта Тимофей, і вы слухаеце новы выпуск подкаста праз космас, дзе мы традыцыйна разбіраем самыя свежыя і самыя важныя касмічныя навіны. Сёння пагаворым пра датэрміновае вяртанне экіпажа Крю-11 на зямлю і што прывяло да гэтага рашэння. Зазірнём на стартавую пляцоўку разам з Артеміс-2, бо ракета ўжо выехала і падарожжа да месяца стала яшчэ на крок бліжэй. Таксама даведаемся пра магчымую найярчэйшую комету 2026 года, якая можа упрыгожыць наша неба. І абмяркуем трывожную тэму. Акіяны зямлі, якія награваюцца рэкорднымі тэмпамі. А напрыканцы, як заўсёды, падзеі бліжэйшых тыдняў. Паглядзім, калі ідзе шукаць месяц побач з Сатурнам, Юпітэрам і нават Нептунам. Місія Крю-11 на МКС завяршылася датэрмінова па медыцынскім прычынам. Экіпаж пакінуў міжнародную касмічную станцыю і паспяхова вярнуўся на зямлю. І гэта першая такая эвакуацыя з МКС па медпрычынах за ўсю гісторыю яе існавання. Да гэтага ў гісторыі касманаўтыкі былі толькі два падобныя выпадкі. У 1985 годзе на савецкай касмічнай станцыі Салют-7 і ў 1987 на станцыі Мір. Гэты інцыдэнт наглядна дэманструе, што, нягледзячы на самае сучаснае абсталяванне і падрабязныя інструкцыі, адсутнасць лекара на борце МКС можа стаць крытычным фактарам. Капсула Crew Dragon Endeavour з 4 астранаўтамі, 2 ад НАСА, 1 ад японскага касмічнага агенцтва і 1 касманаўтам Роскосмас прываднілася ў Ціхім акіяне ў чацвер 15 студзеня. Крю-11 стартавала да міжнароднай касмічнай станцыі 1 жніўня і павінна была адпрацаваць 8-месячную місію з вяртаннем у красавіку 2026. Аднак на папярэдадні запланаванага выхада ў адкрыты космас узнікла медыцынская сітуацыя, за якой НАСА прыняло рашэнне вярнуць экіпаж раней. 11 студзеня камандзір МКС і пілот Крю-11 Майкл Фінк паведаміў, што ўсе на борце стабільныя ў бяспецы і атрымліваюць неабходную дапамогу. Космас космасам, але здароўе без кампрамісаў. Крю-11 складаецца з камандзіра місіі астранаўткі Зены Кардман, пілота Майкла Фінка, спецыяліста місіі астранаўта Кімія Юі і касманаўта Олега Платонова. Экіпаж працаваў у складзе экспедыцыі 73-74. А 12 студзеня над борце адбылася цырымонія перадачы камандавання. Фінк перадаваў кіраванне станцыяй касманаўту Сергею Куц-Сверчкову з экіпажа Саюз МС-28. Выхад у адкрыты космас быў запланаваны на 8 студзеня. Аднак ужо 7 студзеня НАСА паведаміла пра перанос з-за медыцынскай заклапочанасці ў аднаго з членаў экіпажа, якая ўзнікла днём раней. Дадатковых дэталяў агенцтва не раскрыла з-за медыцынскай прыватнасці, але галоўны медыцынскі кіраўнік НАСА падкрэсліў, сітуацыя не была звязаная ні з умовамі эксплуатацыі, ні з падрыхтоўкай да выхаду. Праз некалькі гадзін 8 студзеня НАСА абвясціла, што разглядае варыянт датэрміновага вяртання. Пазней на прэс-канферэнцыі ў Вашынгтоне адміністратар НАСА Джаред Айзекман пацвердзіў, экіпаж вернецца дамой раней. Датэрміновае вяртанне Крю-11 выклікала карэкціроўкі будучых палётаў. У першую чаргу Крю-12, якая была запланавана на 15 лютага. Цяпер НАСА ацэньвае магчымасць паскорыць старт. Крю-12 павязе 2 астранаўтаў НАСА, а таксама астранаўтку з Еўрапейскага касмічнага агенцтва і касманаўта з Роскосмасу. Пасля рашэння аб раннім вяртанні экіпаж Крю-11 пачаў збор рэчаў і фінальныя падрыхтоўкі, праверку касцюму SpaceX, сістэм аўдыо і відэасувязі, а таксама завяршэнне эксперыментаў на станцыі. А ўжо 12 студзеня экіпаж упакаваў асабістыя рэчы і абсталяванне ў валізы ў Endeavour. 13 студзеня кіраўнікі місіі НАСА і SpaceX далі дазвол на вяртанне. Пасля надзявання касцюмаў і ўваходу ў капсулу экіпаж закрыў люк паміж Драгонам і МКС. Праверыў герметычнасць, а затым Endeavour адстыкаваўся ад МКС.
Капсула лётала каля 9 гадзін на арбіце перад дэарбітальным імпульсам. Падчас уваходу ў атмасферу вакол капсулы ўтварылася плазма, што выклікала кароткае знікненне сувязі. І гэта звычайны этап, калі наземныя аператары не могуць камунікаваць з экіпажам. Пасля аднаўлення сувязі раскрыліся парашуты, якія істотна знізілі хуткасць перад пасадкай у Ціхім акіяне ля ўзбярэжжа Каліфорніі. Воднае судна ад SpaceX падышло да капсулы, падняла Endeavour на палубу, пасля чаго каманды адкрылі люк і дапамаглі экіпажу выйсці. Згодна са стандартнымі працэдурамі, пасля першасных медаглядаў астранаўтаў даставіць у Х'юстон, Тэхас. У ЗША пачаўся адзін з самых адказных этапаў падрыхтоўкі да новай месяцовай місіі. У суботу 17 студзеня ракета, якая павінна адправіць астранаўтаў місіі Артеміс-2 у палёт вакол месяца, афіцыйна выехала на стартавую пляцоўку. І запуск можа адбыцца ўжо праз некалькі тыдняў. Гіганцкая ракета Space Launch System, распрацаваная для пілатуемых місій праграмы Артеміс, пакінула будынак зборкі і пачала свой шлях да пускавога комплексу LC-39B у касмічным цэнтры Кеннеді. Выезд пачаўся ў 7 гадзін раніцы па ўсходнім часе, а на пляцоўку ракета прыбыла ўвечары ў 18 гадзін 42 хвіліны. Ракета рухалася на мабільнай пускавой платформе з гусеніцамі шырынёй 2,3 метра. І рухалася яна вельмі павольна, менш за 1,6 кіламетраў на гадзіну. Увесь шлях заняў амаль 12 гадзін. Ракета СЛС уражвае сваімі памерамі – 98 метраў у вышыню і каля 2870 тонн масы ў запраўленым стане. Яна мае 2 цвердапаліўных паскаральнікі, створаных на базе тэхналогій шатлаў. Яна мае таксама 4 рухавікі РС-25, таксама гэта спадчына касмічнай праграмы шатлаў. Цяпер, калі ракета на стартавай пляцоўцы, НАСА цягам наступных некалькіх тыдняў будзе праводзіць інтэграцыю сістэм і поўныя праверкі. А вось ключавы этап запланаваны на 2 лютага, калі ракета будзе цалкам запраўленая і пройдзе імітацыю адліку да старта. А самая ранняя дата запуску Артеміс-2 гэта 6 лютага. Рэзервовыя вокны запланаваны аж да 11 лютага, а таксама на некалькі дзён у сакавіку і красавіку. Я планую зрабіць наступны выпуск падкаста цалкам пра гэтую місію. Таму тут не буду шмат распавядаць, калі ласка, дачакайцеся наступнага эпізоду. Спадзяюся, што атрымаецца яго запісаць яшчэ да запуску. Хоць на календары яшчэ толькі студзень, астраномы ўжо вызначылі, які аб'ект можа стаць так званай вялікай каметай 2026 года. Гаворка ідзе пра камету Сі-2025 R3 Pan-STARRS, якая напрыканцы красавіка наблізіцца і да Сонца, і да Зямлі, і пры спрыяльных умовах можа стаць бачнай неўзброеным вокам. Ёсць усе шансы, што гэта будзе самая яркая камета года. Камету Сі-2025 R3 адкрылі 8 верасня 2025 года дзякуючы назіранням сістэмы Pan-STARRS, якая працуе на вяршыні вулкана на Гаваях. На дадзены момант камета знаходзіцца прыкладна за 348 мільёнаў кіламетраў ад Зямлі, і гэта прыкладна пасярэдзіне паміж арбітамі Юпітера і Марса. Сі-2025 R3 гэта доўгаперыядычная камета. Імаверна, поўны абарот вакол Сонца займае ў яе больш за 1000 гадоў. Навукоўцы мяркуюць, што яна паходзіць з воблака Оорта, гіганцкага рэзервуара камет і ледзяных целаў на ўскрайку нашай сонечнай сістэмы. Дакладная арбіта пакуль не вызначаная, але адкрыцці апошніх гадоў паказваюць, што існуюць каметы, якія не набліжаюцца да Зямлі дзесяткі тысяч гадоў. Камета імкліва рухаецца да Сонца і 20 красавіка дасягне перыгелія, пункту найбольшага збліжэння з нашай зоркай. У гэты момант яна пройдзе на адлегласці каля 76 мільёнаў кіламетраў ад Сонца, дзесьці паміж арбітамі Меркурыя і Венеры. А ўжо 27 красавіка Сі-2025 R3 наблізіцца да Зямлі менш чым на 70 мільёнаў кіламетраў.
Пакуль што дакладна невядома, наколькі яркая будзе гэта камета і ці стане яна бачна без оптыкі. Частка даследчыкаў прагназуе яркасць каля 8 зорнай велічыні. У гэтым выпадку спатрэбіцца добры тэлескоп або бінокль. Але існуюць і больш аптымістычныя сцэнары да 2,5 зорнай велічыні. Гэта ўжо упэўненая бачнасць неўзброеным вокам. Нагадаю, што гэтая самая шкала зорнай велічыні перавернутая. Чым менш лік, тым ярчэй аб'ект. Найлепшыя умовы для назірання гэтай каметы, верагодна, складуцца каля 17 красавіка на папярэдадні перыгелія. На сённяшні дзень усё паказвае на тое, што Си-2025R3 стане самай яркай каметай 2026 года, і яна ўжо атрымала неафіцыйнае званне вялікай каметы. Вядома, космас любіць сюрпрызы, і заўсёды застанецца шанец, што астраномы адкрыюць яшчэ больш яркі аб'ект, які нечакана ўпрыгожыць нашае ночное неба. Цёплыя акіяны – гэта дрэнная навіна. Хтосьці можа паспрабаваць адмахнуцца ад гэтага жартам, але такія рэакцыі толькі паказваюць, наколькі несур'ёзна мы часам ставімся да ўласнай планеты. Зямля – гэта адзіная складаная сістэма падтрымання жыцця, і геалагічная гісторыя ясна паказвае, калі сістэма дае збой, жыццё плаціць высокі кошт. Новае даследаванне паказвае, што 2025 год стаў яшчэ адным рэкордным годам па колькасці цяпла, якое паглынулі сусветныя акіяны. І гэта ўжо 8-мы год запар, калі фіксуецца новы рэкорд. Аўтары адзначаюць, што глобальнае пацяпленне акіяна ў 2025 годзе працягвалася без запавольвання. Усё гэта адлюстроўвае доўгатэрміновае назапашванне цяпла ў кліматычнай сістэме, нягледзячы на паступовы пераход да умоў ла-нінья на працягу года. Эль-Ніньо і ла-нінья – гэта два станы ціхага акіяна, якія ўплываюць на надвор'е амаль па ўсёй зямлі. Калі адбываецца Эль-Нінья, паверхня акіяна ў экватара становіцца цяплей звычайнага. З-за гэтага мяняюцца вятры і плынь паветра, і надвор'е пачынае паводзіць сябе нестабільна. Дзесьці становіцца занадта горача і суха, а дзесьці ідуць моцныя дажджы і здараюцца паводкі. У сярэднім наша планета ў такі перыяд крыху цяплейшая. Ла-нінья – гэта зваротная сітуацыя. Вада ў тым жа раёне акіяна становіцца халадней звычайнага. Вятры ўзмацняюцца, цеплыня актыўней сыходзіць з атмасферы ў акіян. І на зямлі ў цэлым становіцца ледзь халаднавата, хоць надвор'е таксама становіцца кантрасней. Пераход паміж гэтымі станамі адбываецца не рэзка і не па кнопцы. Звычайна акіян спачатку прыходзіць у нейтральны стан. Ён не занадта цёплы і ён не занадта халодны. Гэта можа працягвацца некалькі месяцаў. Затым паступова пачынаецца фармавацца альбо Эль-Ніньо, або ла-ніньо. Вада награваецца ці астывае павольна, і разам з ёй крок за крокам перабудоўваюцца вятры і перабудоўваюцца пагодныя сістэмы па ўсім свеце. Прасцей кажучы, гэта падобна на вялікія арэлі. Акіён доўга разгойдваецца ў адзін бок, потым запавольваецца ў сярэдзіне, а затым пачынаецца рух у іншы. Менавіта таму эфекты Эль-Ніньо і ла-ніньо доўжацца месяцамі і могуць паўтарацца кожныя некалькі гадоў. Але вернемся к даследаванню. Важна, што награванне адбываецца нераўнамерна. Каля 33% плошчы сусветнага акіяна ўвайшлі ў тройку самых цёплых за ўвесь перыяд назірання з 1958 па 2025 год, а 57% у пяцёрку самых цёплых. Над даследаваннем працавалі больш за 50 навукоўцаў з 31 установы па ўсім свеце. Назіранні паказваюць выразны і ўстойлівы рост цяпла ў верхніх слаях акіяна з канца 1950-х гадоў. І нягледзячы на розніцу ў дадзеных і метадах апрацоўкі, усе наборы звестак сведчаць пра істотнае пацяпленне верхніх 2 кіламетраў акіяна. Каля 90% усяго лішняга цяпла, якое утрымліваецца ў кліматычнай сістэме з-за парніковых газаў, назапашваецца менавіта ў акіянах. Атмасфера паглынае ўсяго каля 1%. Таму цеплавы змест акіянаў адзін з самых надзейных індыкатараў доўгатэрміновых кліматычных змен.
Тэмпература паверхні акіяна моцна ўплывае на надвор'е. Больш цяпла, больш выпарэння, мацнейшыя дажджы і больш энергетычныя штормы. У Фларыдзе, напрыклад, серыя ураганаў прывяла да росту страхавых узносаў да 40% з 2022 года, а некаторыя страхавыя кампаніі увогуле пакінулі штат. І гэта ўжо не абстрактныя мадэлі, а рэальныя наступствы. Пацяпленне акіянаў змяняе і іх хімію. Змяншаецца колькасць кіслароду, узмацняецца закісленне. Гэта ўскладняе марскім арганізмам фармаванне ракавін і аслабляе іх шансы на выжыванне. Акрамя таго, узнікае стратыфікацыя вады, якая перашкоджвае ўздыму халодных, багатых пажыўнымі рэчамі вод. А менавіта яны кормяць фітапланктон, аснову марскога харчавога ланцужка. Мы назіраем працяглыя хвалі спёкі, моцныя павадкі, закісленне акіянаў і ўсё тое, пра што кліматычныя навукоўцы папярэджвалі дзесяцігоддзямі. Але тут ёсць і добрыя навіны. Аднаўляльная энергетыка расце, сонечныя панелі танеюць, з'яўляюцца новыя матэрыялы. Некаторыя краіны скарочваюць выкарыстанне вуглю, а Кітай хутка пераходзіць да атамнай энергетыкі. Але глобальныя выкіды вугляроду ўсё яшчэ растуць. Так, рост запаволіваецца, і гэта добрая навіна. Але нават калі выкіды перастануць расці, пацяпленне не спыніцца імгненна. Эфект будзе доўгатэрміновым, пакуль мы не дасягнем нулявога балансу. Але ж хутчэй за ўсё гэта вы ўжо чулі, але ад гэтага факты не становяцца менш важнымі. І гэта ўсе навіны ў гэтым эпізодзе. З цікавага, на небе можна ўбачыць, як 23 студзеня асветлены на 21% месяц будзе побач з Сатурнам. Назіраць іх можна неўзброеным вокам або ў бінокль. А калі ў вас ёсць тэлескоп, вы таксама зможаце ўбачыць Нептун непадалёку. 31 студзеня асветлены на 95% месяц пройдзе побач з Юпітарам. Назірайце іх таксама голым вокам. Абодвы аб'екты будуць высока над гарызонтам, бліжэй к вечару пасля захода сонца, яны будуць бачныя амаль да світання. Такім быў гэты выпуск падкаста. Велізарны дзякуй патронам, якія, не гледзячы ні на што, працягваюць падтрымліваць неперыядычны падкаст праз космас. Далучайцеся, калі хочаце таксама падтрымаць тое, што я раблю. Дзякуй, пачуемся.